сябры. Привітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Буслік, салют. Салют, топа. Я сёння такі малайчына, усё-усё зрабіць паспеў. Ой, цікава, што ж ты паспеў? Ой, і на вуліцы пасля заняткаў пагуляў, і на гурток схадзіў, і хатні заданні зрабіў, і кніжку цікавую пачытаў. Ой, ну ты малайчынка, буслічак. Ой, што гэта я ўсё пра сябе, ты пра сябе. Топачка, а ты што не ў гуморы? Просто я ў адрозненні ад цябе выдатнік буслічак. Нічога не паспеў. А чаму так выйшла? Бо спачатку я ў школе затрымаўся, з хлопчыкамі на выперадкі бегаў. Не заўважыў, як час прайшоў, і на гурток спазніўся. Ай, але ты ж усё роўна мог прыйсці, папрасіць прабачэння за спазненне. Я вырашыў лепш зусім не з'явіцца, чым спазніцца, і прыцягнуў з хлопчыкамі гуляць. Ой, ну нічога, у наступны раз на гурток сходзіш. А што ты яшчэ не паспеў? Потым я успомніў, што дамовіўся з Данікам свой камп'ютар яму занесці. Навошта? Бо камп'ютар апошнім часам стаў дрэнна працаваць. І што, занёс? Данік сказаў мне яго перад гуртком занесці. А я зусім забыўся. Дык патэлефанаваў бы Даніку і дамовіўся занесці камп'ютар пазней. Не, неяк няёмка стала. Я вырашыў лепш наогул не насіць, чым пазней прызначанага часу хадзіць. А як жа ты будзеш гуляць на камп'ютары, які дрэнна працуе? А я б усё роўна пагуляць не паспеў, бо успомніў, што абяцаў Яначцы каляску лялічную адрамантаваць. Ад яе ўвесь час кола адвальваецца. Ой, які ты малайчына, топа! Адрамантаваў? Не паспеў. Пакуль я дадому ішоў, Яначка ў музыкальную школу пабегла. А дзе кола ляжыць, я не ведаў. І вырашыў, лепш нічога не зрабіць, чым у Яначцы беспарадак наводзіць. Атрымліваецца, топа, ты сёння нічога не зрабіў. Абсолютно. Бо я усюды спазніўся. А калі ўжо спазніўся, няма чаго і спяшацца. Ой, топачка, а я зараз успомню, што мне на заўтра вершык трэба вывучыць. Я, можа, зараз пайду яго хутенька пачытаю. Буслік, ну некі ты някемлівы. Я табе ўвесь час што кажу? Што? Калі ты позна успомніў, што табе трэба нешта зрабіць, не варта ўжо і мітусіцца. Ха, заўтра вывучыш. Але мне заўтра трэба гэты вершык расказваць. Добры вечар, дзетачкі мае любыя, кветачкі. Прывітанне. Салют, дзядуля. Пра што задумаліся, даражэнькія? Дзядулечка, а вось то падумае, што калі не паспеў зрабіць нейкую справу своечасова, можна потым за яе і не брацца. О, цікавы погляд. Ну вы ж самі заўсёды кажаце, што спазняцца дрэнна. Сапраўды, спазняцца — гэта зусім нядобрая якасць. А калі не зрабіць запланаванае, можна лічыць, што нікуды і не спазніўся. Правільна. Ты так думаеш, топачка? Я ўпэўнены. Ой, даражэнькі, я прабачце старога. Зусім забыўся прыгатаваць вам вячэру. Збіраўся бліноў на пячы, а сам, ой, закруціўся. Дзядулечка, а вы не засмучайцеся. Мы можам і пазней павячэраць. Сапраўды, мы вам гатаваць дапаможам. Я амаль што навучыўся бліны пячы. Не-не-не-не-не-не, вы ж самі казалі, што спазніўшыся, за справу не трэба і брацца. Так, дзядулечка, казалі. Ага, значыцца, давядзецца вам галоднымі спаць класціся. Ой,
Ничего страшного. Один разочек голодными поспим. Только давайте мультик перед сном поглядим. Мультик? Ось тут, сябры, моя проблема. У чим проблема? Право в том, что мне, мои сябры-казочники, посылку с новыми мультиками дослали. Так это ж чудовно! О, чудовно, да не зусим. Здається, я зрозумів, у чим справа. І у чим же? Певно, наш дядулечка не поспів нові мультики у куфер своєчасово покласти. А коли не поспів у свій час, думаю, і не зробив. Дядулечка, усе так і єсть? На жаль, маленькі моє, усе так. Пуслічок зусім некорисний у нас отримався день. Ага. Ой, вечір і холодний вечір. А ось і корисний, бо я ведаюся, що зрозумів. Що? Коли ти не поспіваєш нешто зробіть, ні у яким разі нельга гэтую справу покинуть зусім. Правильно, Бусличок, нават ёсць такі выраз. Лепш позна, чым ніколі. Цікаво, ага. А я такого і не чув. Дядуля, добродій, а што ж нам зараз робіть? Па-першае, зазірнуць у мой куферак. Так ви ж туди нові мультики не поклали, чого глядіть? Я на будучиню не поспів мультики покласти, а до сьогоднішній колиханки я подрихтував. Значить, це мультик ми зможемо поглядіть. Обов'язково. А я все ж покуль пойду блинцов вам напеку. Нельга ж кветочкам холодными спать кластися. Вы ж памятаете вырос? Лепш поздно, чем николи. Але я думаю, справа треба робить своечасово. Усе правильно. Я за того, что на важную справу забылся, зараз без мультика застануся. Ой, шкода, дядуля. Нічого, у наступний раз ні на що не забудуся. Все, я пішов. О, ви ж ведаєте, як у моєго куферка просить мультик уключить? Ведаєм, дядулечка, ведаєм. Все, я пішов. 3-4. Куферок чаровний, зроби нам ласку, перенеси у цікавую казку. А зараз, деточки, мои любые кветочки, час хутенько вечерать, кто еще не поспел. А потом мыть тварики, чистить зубки, да кластися спать. Так. Треба добре отпочить, каб усе своечасово завтра поспеть. У мене ж сьогоднішнього дня стільки справ незроблених засталося. Цікавих усім снов. В очки закриваються, сни казки починаються. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая кудалёки, сбегли зайки все в ряды, смолкли птушек радостные, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама, Каля, мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-баю,